Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 26 снежня ўжо вось-вось у галоўным тэатры Беларусі, у Купалаўскім тэатры чарговая прэм'ера. Кароль Лір паводле Шекспіра. Можна шмат казаць пра адмову, але буду коротка, все пра гэтую прэм'еру, пра гэтую пастаноўку раскажа нам наш сённяшні госць, мастацкі кіраўнік тэатра, рэжысёр Мікалай Пінігін. Добрый дзень, спадар. Добрый дзень. Спадар Мікалай, ўсё ж такі Шекспір, здавалася, ўжо стока гадоў, ўжо, ўсё па Шекспіру і ўсе, хто толькі мог, перарабілі. Думаецца, варта ўжо і падзабыць троху гэтага аўтара, але не. Чаму? Классика тому и классика, что она сучасная во все часы. По-перше, это одна из апошних пьес Шекспира. И это универсум, это космос. И она прикладывает до любой эпохи, до любого часу и будет працаваць. Это первое. А другое, гениальный переклад Юркі Гаўрука, які у нас загадчыкам літаратурнай часткі працаваў у 60-е гады. Ён адседзеў у сталінскіх лагерах, таму ён разумеў, пра што ён перакладаў. Кароль Лір, пра тырана, пра забойства і ўсё астатняе. Тут трэба зрабіць такую рэмарку, што Кароль Лір па-беларуску будзе. Конечно, як мы не працуем на рускай мове. Ведаеце, часам здараецца такое, што хтосьці пазіцыянуе сябе ад пачатку як беларускамоўная, я не ведаю, група, СМІ, ці яшчэ што-небудзь, потым пройдзе час, падумаць, каб дагрукацца да большай колькасці, такая сітуацыя ў краіне, людзей, то давайте мы будзем і так, і гэтак, ці яшчэ што-небудзь, так можа, думаю, раптам, і вы так надумалі. Нам у верасні 2020 года будзе 100 год. Тэатр не працаваў на рускай мове. Это быў час эвакуацыі толькі ў Томску, калі там не было беларусаў, і для расіян гралі па-руску. Вымушаны былі. А так, на радзіме ніколі. Я працягну сваё першае пытанне. Зразумела, ёсць класіка, і сярод класікі такая класіка, ад якой адмовіцца немагчыма. Тым не менш, наколькі ўсё ж такі рэальна, калі столькі пастановак, столькі рэжысёраў свае геніі прыкладалі для того, каб паставіць Шекспіра, ці магчыма сёння нешта знайсці такое, ці цікава гэта паставіць, ці арыгінальна падаць, ці нейкую думку раптам там знайсці, якую выдаць, каб адрознівацца ад іншых? Я ніколі не думаю, як я адрозніваюся ад іншых. Я просто чытаю гэты твор і ставлю то, што цікава мне. Все. Ведаеце, это як ёсць такая прымаўка: я адказны за тое, што я сказаў, але не адказны за тое, што вы пачулі. Так тут кожны чытае, і кожны чалавек можа пачытаць адно і тое ж, але іншыя асацыяцыі, іншыя думкі, іншае бачанне тэкста ў яго. І з-за гэтага, відаць, і па-рознаму кожная пастаноўка выглядае. Калісьці я слухаў у 20 выкананнях Сібеліуса сумны вальс. І 20 дырыжораў сыгралі розную музыку. Так это ноты, это памер аўтара. Што казаць пра літаратуру? Добра, у такім выпадку ўсё ж такі мне цікава, што вы убачылі ў гэтым творы? Калі чыталі, і раптам нешта, я так разумею, нешта у вас так, тут же ж такое, это ж можна... Што гэта такое было, што вас прымусіла рашыцца на пастаноўку? Пра гэту п'есу цяжка казаць конкретно штосьці, таму што это універсум. Там ёсць все. Там ёсць улада, забойства, каханне, здрада. Там ёсць, урэшце-рэшт, сямейная гісторыя. Бацька раздаў дочкам дзяржаву, землю, і пачалася грамадзянская вайна. Але ён састарэў, ён хоча сыходзіць. Яму цяжка ўжо кіраваць. Гэта сямейная гісторыя. Там есть все, там ніводнай тэмы няма, якая б сучасна не была. Таму она і класіка.
тому и классика, что люди не меняются, человек не меняется. Это мода меняется, вопратка меняется, технологии меняются, а сутность человека не меняется. Вот вы ведаеце, цяжка на такую тэму гаварыць, ну здавалася б, вот, ну тэатр, ну пастаноўка, прэм'ера, вот павінен я з рэжысёрам і мастацкім кіраўніком гаварыць пра творчасць, пра мастацтва, а ўсё адно хочаш не хочаш, вот збіваешся на нейкія такія каляпалітычныя кантэксты. Вот вы самі сказалі зараз пра глыбіню гэтай п'есы, і пра тое, што вот састарэў, кароль, раздаў, пачаліся складанасці. І я думаю, а ў Беларусі пачаліся размовы пра транзіт улады. І вот кіраўнік ужо таксама не малады. А ці не вот спецыяльна Пінігін так вот час падабраў, каб пастаноўку гэтую зрабіць з намёкам такім? Шекспир, послушайте, Шекспир писал это в 16 стагоддзі. Просто трэба эти сэнсы адкрыць. Напрыклад, Лір ставіць такія умовы дочкам. Я вам отдаю все, держава, там, суд, ля-ля-ля-ля, я только покидаю себе титул, и месяц буду у одной жить, а месяц у другой. Потом высветляется, что он приезжает 100 рыцарів. Это яго ахова. И дочка каже, не могу кормить такую банду. И скорочая на 50, на 25, а потом ніводного. И он каже, это моя ахова. Вы разумеете, что такое король на пенсии? Его может забить кожный на улице, у поле. Потому что он тираном был. Кольки покрыўджаных людей, кольки забитых им людей у короля Лира. Его ахова 100 рыцарів. Ну и гэтак далей, и гэтак далей. Там шмат пытаний у всех. Я не думаю, что это вот выключно политичная ситуация. Якась, вот и давай я это ставить. Там есть про все. Тем больше это король Лир называется, а не Вася там. Пупкин. Да, з мікрорайону. Ну да, я так адразу подозрюю, что, можа, былая депутатка Ганна Канапацкая прочитала короля Лира перад тым, і гэта яе падштурхнула до напісання проекта закона об гарантыях прэзідэнту Беларусі. Ну, может быть, такая литература, якая кожнаму можа штосьці падказаць у жыцці. Да, якой невядома, што чакаць. Тым не менш, вось вы прыступілі да пастаноўкі. Якія вось, можа быць, тонкасці ёсць? Вот, можа быць, там страшна, ёсць нейкія такія п'есы там ці аўтары, якіх трэба, думаеш, вот страшна да яго падступіцца, бо гэта ж, ну, сам Шекспір. Вот як вы да яго падыходзілі? Былі нейкія тонкасці падыходу? Я так ніколі не думаю, што вось для меня там Чехов ёсць, Шекспір. Калі ты прочитал и тебе захопил материал, все остальное не важно. Потому что, вось калі ты думаешь, ой, я так не зараблю, потому что уже лепшие робили, ты ничего не заробишь. Потому что каждый человек, вось есть классика, каждый человек народился, у него есть детинство, есть юнацтво, есть сталость, и гэтак далее, и гэтак далее. И он, проживая все этой проблемы проживая кожны перыяд свайго жыцця. Ён прыходзіць да таго, які ён геній. Шекспір. Это универсум. Это не политичный театр. Это универсум. Это приклади до любого кіраўніка любой краіны, это будет то же самое. Асабліва король Лир тиран. Ён тиран, ён король. И это история дохристианская. Это паганская якась история, такие... Шекспір выкарыстаў эту историю для пьесы, а король Лир, это, які раздаў дачкам дзяржавы, это было давно-давно, можа на пачатку 20-го, прабачце, на пачатку там першого, другого, третьего тысячагоддзя, я не ведаю. Это вельмі старадаўняя история. У любой справе, на ваш погляд, вот самое галоўнае не думать такое, а тут же ж вот гениальны мой папярэднік зрабіў гэта, і я не зраблю лепш, а можа толькі апазоруся, а ці атрымаецца ў мяне. То есть узяўся, як кажуць, вырашыў для сябе і рабі, не азіраючыся ні на каго. Ніякіх на свеце вынаходніцтваў не было б, калі чалавек думал, ее же арифмометр, навошта мне камп'ютар вынаходзіць якісьці. Ой, я так не зараблю.
Взяли і зрабілі. Так паступова ідзе цывілізацыя і тэхнічны прагрэс. А мне цікава вось сам пачатак працэсу. От Мікалай Пінігін ўзяўся вечарам там па вечарах чытаць Шекспіра, ну, для сябе, ну, нібыта. А потым у яго саспявае рашэнне зрабіць ўсё ж такі такую пастаноўку. І як далей? Вот ён раптам, прыняўшы такое рашэнне на раніцу, прыходзіць на рэпетыцыю, заходзіць, там дзверы адчыняе і говорит: «Шановныя калегі, геніальная ідэя! Будзем рабіць, ставіць Шекспіра». Ці як это? Вот? Ці тады трэба спачатку узгадніць, там, скажем, з дырэктарам, там, такія бюракратычныя нейкія там працэдуры. Як это адбываецца? Это не важно. Я не першы раз чытаў эту п'есу. Я не ведаю колькі там. 40 год эту п'есу. Просто ты читаешь твор, и это супадае с твоим узростом, с твоим адчуваннем свету. Я в молодости не стал бы ставить эту пьесу. Она была мне незразумелая. И потом ты начинаешь вот тут в своей голове придумывать гэты спектакль. Ты спачатку вот цалкам придумал, с мастаком адпрацаваў, а потом ты вешаешь загад, размеркаванне роли и поехали. С композитором працую и поехали. Трэба придумать спачатку все, як будзе, як ты бачыш это, а потом ужо рабіць это. Вот вы придумали для сябе, але ёсць такое, вот я ведаю, что, скажем, боксеры перад тым, як выйсці там на бой, праглядаюць баі там сваіх супернікаў там ці іншае, ну вот глядзяць там неяк там, вучацца. Вы праглядалі там, скажем, найлепшыя пастаноўкі караля Ліра у выкананні іншых? Не, ніколі, это шкодзіць. Ну, каб паглядзець, прынамсі, каб вы придумали, а раптам ужо гэта хто-то придумаў таксама. Не трэба это глядзець, таму што яна шкодзіць. Ты пачынаеш, калі дрэнны спектакль, у цябе класна працуе галава, а калі это класны спектакль, ты пачынаеш у палоне этого спектакля быць, і все можа скончыцца плагіятам. Навошта? Я ніколі нічога не гляджу перад тым, як ставіць. А не баіцеся, што пасля прагляду там выйдуць крытыкі і скажуць: так а вот такая вот сцэна, яна цалкам, вот можна сказаць, падобная на сцэну у тым тэатры такога-то рэжысёра-пастаноўшчыка. Ну, калі ты сам прыдумваеш, а не у калег сваіх штосьці бярэш, я не думаю, што ты павінен баяцца, калі ты шчыры ў тым, што ты робіш, і ты ведаеш, што ты не скраў штосьці. Ну, что бояться? Это этика режиссерская. Это немагчыма так рабіць. Ну, это добра, калі і ўсе астатнія рэжысёры таксама такой этыкі прытрымліваюцца. За всю Одессу не могу казаць. Добра, пра тонкасці і такую бюракратыю, ну, ці, скажем так, крокі, як это робіцца пастаноўка, вы сказалі. А складанасці? Вот якія ўзніклі складанасці? Вот вы пачалі, і раптам, можа быць, там, я не ведаю, кампазітар, там что-то там, гэта не той, гэта не гэта, там, ці з падборам актораў праблемы? Не. Глядзіце, вы посидзелі ў інтэрнэце, вы выбралі сабе якуюсь бензапілу якуюсь, напрыклад, для хутара свайго-то вёскі. Выбралі, каб танней было не новую, потым знеслі ў ремонт, потым падрыхтаваліся, потым масла, потым там бензин, потым вы выбралі дрэва і піліце его. Так вось, калі ты выходзіш да артыстаў, ты просто піліш ужо. Вся падрыхтоўка да таго, як ты пачаў ствараць спектакль. З кампазітарам мы душа ў душу з Андрэем Зубрычым працуем, ён мяне цудоўна разумее, з мастаком таксама, я прыдумаю, ён прыдумае. Это агульная праца, каманды вялікая. А ўжо артысты – это трэці этап. Так што... І складанасцяў ніякіх не было? Мяне не. Таму, калі ты не ўпэўнены, што гэта трэба ставіць, это ставіць не трэба. Ну, просто не трэба. Ну, добра, а тэхнічныя? Вот, напрыклад, вы там у сябе ў галаве там пабачылі, як эта сцэна павінна выглядаць, якія там павінны быць на сцэне нейкія, можа быць, што стаяць, як это все аформіць. Прыходзіце, там якім бухгалтер ці дырэктар кажа:
Ой, гэта ж будзе стока каштаваць, у нас грошай няма на гэта стока. Не, мы спачатку робім макет, напрыклад, спектакля. У камп'ютарным выглядзе альбо рэальны макет ручкамі зароблены. Потым ідзе смета. І калі смета не супадае з тым, што ёсць у тэатра, мы штосьці скарачаем, прыбіраем. Ну, прыблізна мы разумеем, колькі это можа каштаваць. Так, это не та історія, што карт-бланш, там, і все. Лік у банку открыты и давай, что хочешь. Нет, так не бывает. Мы в межах нашего финансования працуем. То есть часам даводится наступать дзесьці на горло творчай думкі, каб... Бывае, конечно. Ну, спектакль добры не абавязкова, што там шмат грошай укладзены. Як, напрыклад, у мюзіклах амерыканскіх. Это не абавязкова так. Можна і зрабіць такую дзіцячую гульню за 3 копейкі. Это будзе сур'ёзна. Это не важно. Кожны матэрыял патрабуе розных выдаткаў. Я ведаю, што фактычна увесь мужчынскі склад купалаўскага тэатра, трупы тэатра, задзейнічаны вот у гэтым спектаклі, правда? Там 3 дочкі Лера, все астатнія, ну, натуральна, мужчыны. Да, амаль што весь. Ну, там, за выключэннем, можа, там, якогось Геннадія Овсяннікова, там, і так далей, людзей такого сталого ўзросту. А, конечно, все. І колькі это народу будзе на сцэне? Ой, не подлічыў, ну, можа, там 20 чалавек, 25. Ну, зараз я не лічу. Ну, гэта шмат. Шмат. Такое сабе можа дазволіць тэатр, у якого там прыблізна у нас 60 чалавек трупа. Нацыянальны тэатр. А прыязджалі якісь італьянцы, казалі: о, вы можете дазволіць сабе такі спектакль з такой колькасцю людзей, потому што всем трэба плаціць, ну і ж іншыя уяўленні тым, што такое плаціць. І так далей, і так далей, і так далей. Но у нас магчыма это. Скажыце, а у вас сярод артыстаў ёсць любімчыкі? Як вы ролі размяркоўваеце? Суадносна з тым, падыходзе гэты чалавек да этой ролі, альбо не. І, канешне, я думаю пра тое, што хто можа галоўныя ролі граць, хто другасны. Любімчыкаў мне няма ў тэатры. Я думаю, што ў нас работаюць артысты, працуюць, якія класныя. Просто я лічу, што калі штосьці не атрымоўваецца чалавек, это я вінават, а не ён. Значит, я неправильно з ім працаваў. А так, ну, конечно, ведущие артисты у нас есть в театре, но это не я вырашаю, а глядач. Вот, скажем, претендуюць на галоўную ролю, на ваш погляд, што вот вы так сабе так глядзіце і думаеце, і вот гэты бы добра сыграў і па фактуры падыходзіць, і па таленту, і па ўсім, і гэты вот нармальна. Як вырашыць? У нас у спектаклях у асноўным ёсць 2 склада артыстаў. Не таму, што адзін лепшы, другі дрэнны, а таму, што захварэў артыст. І што рабіць? У нас за 10 год моего кіраўніцтва тэатра у нас одна отмена спектакля была. Ну, заменили на іншы. А уявіце сабе, глядач прыходзі, ему не важно по якой прычыне. Ён купіў білеты, значыць, там хваляваўся, апранаўся, прыходзі. І што? Клямку пацалаваў, назад пайшоў. Не, мы так не робим. Тому, а іншым разом, вот ты думаешь, вот это лепш сыграет, это не. А все меняется на протягу репетиции. Хтосьці выскочил наперед. Ну, так бывает все. Вот вы казали, я вернуся до самой пьесы Шекспира, вы казали, что яна универсальная, что яна падыходзіць до любого часу. И все ж таки, вот, скажем, ну, пэўная частка моладзі вот так пачытае афішу, падумае, ну, Шекспір, да састарэў ён уже, гэта Шекспір колькі можна. Вот як давесці гэтым людзям, што Шекспір, а тым больш у купалаўскім тэатры, а тым больш у пастаноўцы рэжысёра Пенігіна, ні ў якім разе не састарэў? Но это можно растлумачыць выключна праз спектакль, таму што все астатняе, это, як кажуць, сарафаннае радыё. Я пришел, другому сказал, третьему все. Ты можешь... А просто, коли я там на видео для нашего сайта буду рассказывать, приходите молодые, потому что это и для вас, это дивно. А коли есть некая каштоўнасць у гэтым спектакле, он будет зразумелы всем.
Мы не ставим спектакли на старейшее поколение, на молодых. Ну, может, темы там есть, да, кахание, там все. А все остальное, там и молодые спектакли заняты. Вы взглядите, «Король Лир», чему я кажу универсум. Вот король и его 3 дочки. А перекладем на нашу ситуацию. Батька подарил 3 квартиры 3 дочкам Минску. Ну, ці 3 сынам. Ну, допустим, дочкам, потому что там дочки. И каже, у меня ничего нема, ничего не знаю. Я у тебе буду месяц жить, и у тебе месяц буду жить, и у тебе буду жить месяц. Потім приходять зі своєю компанією, і вони рицарів ахова його. І вони п'ють, гуляють, б'ють людей, які живуть в цій квартирі, тому що він король, він привик жити так. Король на пенсії. А тепер ніякої політики нема, війни нема, і будемо відпочивати. Так, як він розуміє. Кому це сподобається? А там, наприклад, сидять школьники, уроки вчать. И мама каже, а ну стихнись. Он говорит, что? Я тебе все отдал. Его выкинули на сметник. Одна, другая, ну, третья там добрая оказалась, Корделия. На сметник выкинули. И он один ходит по сметнику, голый босс, и каже, Боже, я вар'ятею. И он же добро заробил. И он приходит до разумения, и он каже гениальную фразу, не думал я раней о простых людях. Король каже. Коли уже он голый, босый на сметнику. Вот что с ним отбылось. Я думаю, что это казка, потому что тиран и заходит как тиран. Коли бы он думал про Бога и про что-нибудь, и он бы не был тираном. Он бы спынился здесь. Ну, так история нам подказывает. Ну, ён-то і пачаў думаць пра Бога толькі пасля таго, як уже босы на сметніку указаўся. Калі мемуары пішуць, скажем, ось, да. Так что там есть все. Можно на сегодняшний день прикладать все остальное. Ну, за ўладу хтосьці змагаецца, а хтосьці ідзе по трупам, каб занять место там, начальника отдела, там, ректора, проректора. Ну, я не ведаю, что это все одно и то же. У меня нема ніякай морали. Галоўнае выиграть и заробить гроши. Все. По головах? По головах. Бога нема в душе. Все неважно. Сораму нема. Нічога нема. Я. І все. Тым не менш, я ведаю, што шмат якія рэжысёры спрабуюць, бяручы такую класіку, ўсё ж такі нейкія там адаптаваць пад сучаснасць. Нейкія такія вот, ну, увесці, каб паказаць, што ну вот типа вот сённяшнім дні король Лир, але ў сённяшнім дні. Вот вы рабілі такое ці не? Не, я это вельмі... Ніякай адаптацыі зусім. Не, я это не люблю. Па-першае, я, напрыклад, калі бачу спектаклі, дзе міліцыянеры, напрыклад, ходзяць у міліцэйскай форме, мяне ванітаваць пачынае. Напрыклад, или неважно як. Я думаю, у нас няма эпохі ў спектаклі. Яны таксама універсальныя. Ну, трошкі штосьці нагадывае рыцарю, трошкі штосьці нагадывае яшчэ кагосьці. Ну, она універсальная. Ты не можешь сказать, что это вось до этой эпохи належыць. Чаму? Шекспир писал эпоху адражэння, 16 стагоддзе. І што? Мы павінны ставіць, у чым людзі апраналіся ў 16 стагоддзі і ў якім они замку жылі ў 16 стагоддзі. Это немагчыма. Тады вось людзі скажуць, это калісьці было колькі там стагоддзяў таму. Чому на это будем глядзець? Яно нібыта сучаснае, але адначасова універсальнае. Нема такой привязки. Ну, ўсё ж таки, вот раз вы кажаце там про вопратку, про там вот все такое, ўсё ж таки ёсць пэўнае такое, ну, набліжэнне да часу, каб людзям больш зразумела было. Ці каб прынамсі іх падштурхнуць да таго, каб яны не думалі, што гэта было тады, а такога зараз такога быць не можа. Каб паказаць, што это праз усе часы такое можа здарыцца. Я думаю, что так и будзе. Ну, просто нейкія намёкі там ёсць. У нас нема сапраўднай зброі, а там бесконцыя бойкі, там 7 трупаў у п'есе. Адзін одного забівае. Мы робім это по-іншаму. Тэатр ввогуле это мастацтва метафарычнае. Ось кіно, яно мастацтва дакладна. Дакладна, вот так ты павінен адлюстраваць жыццё такое, якое яно ёсць. Это мастацтва рэальна. А тэатр это метафарычная история. Там у нас кроў у нас это там, напрыклад, стужка чырвоная, якая там з кішэні вылетае. Ну і все такое. Это метафоры.
А вы ведаеце, бывае вот так пранікаешся тым, што адбываецца на сцэне, што пачынаеш верыць. Я вот хадзіў з жонкай на вешальнікаў, вот, і там калі павесілі чалавека, яна мяне хапіла за руку і кажа: а як ён там вісіць, як ён уже задушыцца, там задыхнецца. Я кажу: там вот же ж ёсць такая. Ай, а я так ужо угледзелася, мне так страшно стало духом вот проникнуться. Вот як вот вы лічыце, вот вы глядзіце збоку, так адыходзіце, перадаецца дух, можна вот так вот сапраўды адчуць сябе, як вот, ну я не ведаю, ты сапраўды стаіш недзе там на ускрайку поля, а вот там вот адбываецца дзея. Но разумееце чым, вось вешальнікі, напрыклад, рэалізм, і так як зроблены, это рэалізм. А вось глядзіце, тэатр ввогуле для мяне лепшы тэатр, это дзіцячая гульня. Ось я з сястрой в Мінску, там мне не ведаю 4 года, ёй 5, мы як бы граем у будоўлю якусь. Я взяў швабру, это пад'ёмны кран, прывязаў якусь вероўку да яе і паднімаю якісь лялькі і перастаўляю іх іншы бок. Вот это павінен быць театр. Уявіце сабе, я ставлю рэальны кран будаўнічы на пляцоўку, і все, і тэатра няма. А яна чапляе кніжкі, якіяся груз, якіся мы паднімаем, перастаўляем. Я у вежы пад'ёмнага крана сижу. Вот такой театр. Ввогуле, это казка, «Король Лир». Это п'еса адначасова, это казка. Не ў сэнсе, што там якісь чароўныя рэчы адбываюцца, а ў сэнсе універсальнасці сваёй. Мы же читаем Андерсона і ведаем, хто такая Папелушка, хто такі там, не ведаю, хто яшчэ. Мы ведаем, што я бачыў такіх людзей. Там, альбо якогось там іншых казачнікаў, все такое. Андерсон і дарослы читает. Ну, не толькі. Таму што і там даволі жорсткія рэчы адбываюцца. Да. І у іншых браціў Грім, адаптаваныя ў савецкія часы да дзяцей, там забіваць. Ну, глядзіце, чырвоную шапачку, яна прыйшла, ён з'еў бабулю і говорит: ідзі да мяне. Бабулю з'еў! А там бабуля ходзіць па кватэры. І што? Што дзіця паве? Ну і так далей. Это такая история. Вы ўжо ўскосна казалі на гэтую тэму, але я больш вот дакладна хачу. Мы размаўлялі пра тое, што вот нават класіку кожны чытае і можа вычытаць нешта сваё. Кожны паглядзіць спектакль «Караля Ліра» Купалаўскага цяпер ужо, і кожны зробіць свае высновы. Але якую думку закладаў ўсё ж такі вот рэжысёр Мікалай Пінігін? Што ён хацеў сказаць? Я не могу вам отказать на это питание. Это все равно, что у вас пытаться, в чем сенс життя. Одразу отказываете. Блиц. Вы не скажете. Кто вы? В якім жанре вы прожили свое жыццё? Вось вы, Зміцер. Вы не откажете. Калісьці камедыя была, калісьці трагедыя, калісьці драма, калісьці пастараль. Вы так и тут. Я не могу. Это все равно, что сказать, про что Евангелие. Ну, про что Евангелие? И вы замолчите. Потому что там столько метафор, столько подей, что вы не сможете сказать, про что это. Ну, можете сказать слово Бога, ну и все. Слово Шекспира. Он гений. Его погляд сверху. Нібыта погляд Бога на землю. Там нічто не зразумела, там кожны по-свойму правы. Мае сваю праўду кожны персонаж, сваю. І калі сутыкаюцца эти, как у жыцці, розныя праўды, пачынаюцца канфлікты. Потому что природа театра – это конфликт драматычнага театра. Там человек кажа, один персонаж, Эдмунд: я байструк. Природа дае людям жыццё, а не вы. І што нам рабіць байструку? Ён байструк. Ён па трупах ідзе, таму што ён непрызнаны, у яго бацькі не было калі. І ён ідзе па трупах, каб сказаць: я чалавек. Напрыклад. І гэтак далей. Калі ўжо так загаварылі, мне ўсё ж такі ваше меркаванне цікавае. Вот шмат пра якія галіны
кажуць, што ну іх час прайшоў, адышоў, вот, скажем, тэлебачанне памірае, там газетаў друкаваных час уже прайшоў, там ужо там все, ну і пра іншае нешта. Тэатр. Вот ці можна казаць, што я ўжо чуў, што таксама такое, што і тэатр памірае там дзесьці там і кіно ўжо не тое. Ваше адчуванне? Ну, то, что газеты помирают и телебачение помирает, это факт. Не тому, что они померли и все, и юж, а тому, что интернет створил такую простору информаційну, що вона цікавіє, чим любое телебачення, і тим більше, хто читає зараз газети паперові. Тому просто им заміняється чим. А театр, у него есть одна перевага перед усіми мастацтвами. Это реальный человек на сцене и реальный человек в зале. И вот этот контакт и подых со сцены, и энергия, яка йде со сцены, это обмен энергиями живыми. Тому он ніколи не помре. А бесконце про кризис скажешь. Кризис – это нормальное становище любого процесса. Кризис – подъем, кризис – спад, там все такое. Это головное. Театр вечно живы. Конечно. Может быть, уже не такие молоды, не вечно молоды, але... Он будет живы. Это, конечно, залежит от талента того, кто этим занимается. Вот он бесконце живы будет. Бесконце. У руках нормальных, таленовитых людей. Давайте все ж таки вернемся до прэм'еры. Як вы ставіце, вот і ввогуле, ці бывае такая негатыўная крытыка на спектаклі, якія ставіце вы асабіста? Як вы ставіцеся до такой вот крытыкі? Ніяк. Не тому, что я гений, мне ничего не цікавіць, а тому, что я сам себе самый галоўны крытык. И что мне не атрымалася, я ведаю. Это по-першае. По-другое, я ввогуле прэм'еры ненавижу. Их бы взять и отменить. Да як это зрабіць? Глядите, вы вучыцеся водить машину, напрыклад. И у вас ввогуле нема гэтых урокаў практычных. Вы так, теорию все. А до вас приходит комиссия, говорит, поехал. И вы бум, слуп якісь, бум, туды-сюды. Вот что такое премьера. Артисты хвалюются, потому что они еще не выучили. Нет, текст выучили. Всю палитру складаную спектакля. А глядач, он приходит и говорит, давай. Что-то не отрымалось, там, это живый процесс. Подтягнули ритм, еще что-то, реакции подтягнули. Но уже когда идут спектакли, их немагчыма без глядача коррекцию такую зрабіць. А критик пришел, потому что зараз критика заменилась в основном на журналистику. Я побег и перший написал. Но критик, нормальный критик – это литературный супрацоўнік. Это які ведае сусветны контекст, европейский контекст, Беларусь. Это не человек, який прибег, я хутчэй написал. Говно, теперь пишите все говно. Или я дам добрый. Гениально, пишите все гениально. Это девальвация профессии. Тому я не звертаю увагу в основном. Для меня лепший критик – это глядач. Когда у нас по 16 год идут спектакли, а Павлинка, ну, не мой спектакль, конечно, там с 44-го года иди. Вось это глядач адбірае. Калі глядач не ходзі, спектаклі паміраюць, і мы іх здымаем. Вось і все. Ну, часам здымаюць па нейкіх іншых прычынах, а потым вяртаюць. Бывае так, всякое бывает. Час змяніўся, і штосьці... Ну, бывае так, по-рознаму бывае. А яшчэ ёсць нейкія такія, ну, можа быць, ужо не ў такім звыклым савецкім разуменні цэнзары, але вот так вот можа такое быць, што прыйдзе якая-нибудь камісія, там, я не ведаю, з Мінкульта, там, ці з ідэалагічнага аддзела адміністрацыі прэзідэнта паглядзяць і скажуць, что-то тут каких-то намёкаў на там зашмат. У мяне было такое. Вот с паном Тадеушем было. Яшчэ з чымсьці. Пабеглі, якийсь шум паднялі, а потым дазволілі граць. Потому что забараніць пану Тадеушу в Национальном беларускім тэатры, помнік якого стаіць, і вось навагодак тут побач. Яны самі зразумелі, што это, ну, немагчыма. Это скандал. А что там ёсць? Это наша история. Кто Літвіны? Там і кажа, хто Літвіны? Там корона, а тут Літвіны. І гэтак далей. Ну, было такое. Но в апошнія часы я, ну, так не бачу такого ціску. Потому что и влада сама поменялась. Влада поменялась. Потому что, можа, уяўна гэта немагчыма, але
беларушчына і нацыянальная ідэя стала вельмі важнай, нават для афіцыйных асобаў. І мы это разумеем, чаму. Таму што заўважылі, што можна страціць незалежнасць. Раней про это не думалі, а зараз опа. Таму я думаю, што нас вціхую, але падтрымліваюць. Нацыянальны тэатр я маю на ўвазе. Ось. Ну, а все астатняе, я ж не раблю на сцэне парнаграфіі, у нас няма закліку да зніцяжэння канстытуцыйнага там ладу жыцця і все такое. Ну, то есть я ж ведаю, што мы крыміналам не займаемся. Мы займаемся мастацтвам. З аднаго боку мастацтвам, а з другога боку дапамагаем фармаваць і фармуляваць нацыянальную ідэю. Конечно. Чым, дарэчы, спадар Мікалай Пінігін і займаўся ў адной з нашых праграм «Ідэя X». Дзякуй вялікі. Рэжысёр, мастацкі кіраўнік Купалаўскага тэатра Мікалай Пінігін. Яшчэ раз нагадаю, 26 снежня. Прэм'ера чарговая ў Купалаўскім тэатры «Кароль Лір» паводле Шекспіра. Ідзіце, не пашкадуеце. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі, а 14 гадзіне у нас у гасцях эканаміст Сергей Чалы. Пагаворым пра паглыбленне інтэграцыі паміж Беларусі і Расіяй і ці будзе яна ўсё ж такі. Дзякуй вялікі. Дзякуй.